Так, я вітаю всіх. Ми працягваем Silent Hill 4. The Room, покой. Вось. У апошнім стрыму мы там дайшлі да гэтага, да вязніцы. Вось, знайшлі ключ, і потым у нас стрым немного залагаў, і трэба было скончыць. Ну, і там і так я павінна была скончваць, так што вось. Неяк так. Што у нас там? А дзе вось ключ? А як яго паглядзець? Ага, ніяк. О! Окей. Трэба вспомніць кіраванне, поле. And on a lighter note, we have a new addition to the zoo. Last night at 3 a.m., a female baby tiger was born, and both mother and child are reportedly doing just fine. Зараз яшчэ ў зоапарку хтосьці нарадзіўся. Па-моему, раней гэта быў слон. Тут усё як заўсёды. Ну, не ведаю, я б на яго месцы выбіла б гэтай школы ўжо. Таму што, мне падаецца, ён дзесьці на трэцім паверхе. І вось тут бачна, што ёсць гэтыя пажарныя лесвіцы. Мне падаецца, на гэтым баку таксама павінны быць. Ужо нейкім чынам бы пралезла бы. Ну, смешнае штосьці мусіць быць па тэлебачанню. Нічога. Нічога. Вітаю, пан Прапан. Прибираються. Ну ладно, повертаемся у нашу улюбленную дыру. Якая все больше и больше становится. Ничего не изменилось. Ну, полезли. Оу. Pan_propanepod_va_oo
Le 5 подписок гличит. О, ні-ні-ні-ні. Так. Та там зусім щось пошло з гэтымі. Вау. Дякую великий. Вау, вау. Чертке, дед Максим, what the fuck. О. Ведала б я б гэтую зніжку раней б зрабіла. У меня там 71 ёсць гэтай зніжкі, а я не выкарыстала, мне напісала, што зараз гарыць. Я такая, ну хоць на гэты стрым хай будзе. Дякую вялікі. Вау. Вау. Такое. Ну, ёсць усяго 70 гадзін зніжак, ну то можаш абіраць, то бок зараз я ўзяла там столькі, насколькі я планую гэты стрым і ўключыла яе. Так, я зараз уключыла так паспрабаваць, што гэта ўвогуле, як гэта працуе. Так, а як бегаць? Я забылася. Вось я ўспомніла. Трансфарматор не працуе. Ну, калі хочаце, я магу на ўсе 70 гадзін узяць. А на адзін зніжка не працуе. Я не ведаю, яна там... Я не магу шырако яе адчыніць. Ну, а вузка можаш яе адчыніць? Неяк можаш яе ўвогуле адчыніць там, не? Гэта я не абірала. Якую мне зніжку далі, я тую і ўключыла. Я не магу там абіраць насколькі. Ну, все, пан прапан ужо этой, як казаць, герой гэтага стрыма. Так, ну мы гэта чыталі. Што? А, я ўжо гэта спрабавала. Паведамленне з гэтага кола. Я яшчэ раз прачытаю. Трэба адчыніць на даху штосьці, каб гэтае кола ўключыць. Ну тут усё роўна няма ніякага там свіча, рубільніка. Ладно. Так. А тут что? Нет, мы сюда не пойдем. Lucy 7 Phil Podar Va U, Latir 1 Подписку Ariana _ Вау. Люсі, що ви робите? Что, хэп-чат?
Тут якийсь емоут додався. О, ключ використали. Мабуть, заховатися? Ні, кому треба гэта заховання. До речі, зараз погляжу. Get me out. Мужик. Угу. Get me the hell out of here. Ну, пробач, мужик. Угу. Угу. Ні. Все, до побачення. Прийшли. Там штосьці гэткае. Круто, далі нітро ў дыскордзе, якое нельга дадаць без карткі. Ну, капец. І што рабіць? Штосьці напісана на паперке. Я абассаў штаны. Мне трэба іх памыць, пакуль ніхто не даведаўся. О, я толькі што пабачыў цень. Я думаю, хтосьці пабачыў. Так, а дзе штаны? Боссаны. А, вось яны. Угу. Безас, паверні грошы. Ну, а ты ж можаш, мне падаецца, павярнуць, не? Ой, фу. Зачинено. Камера, а можно мне к тебе разверну? Не. А то я не бачу, куди я йду. Тут піялки повсюди. Бутельки з чорною пудрою. Так, у меня ничего нема. Дзённік. Я назіраў вось гэтую дырку, за якой за намі назіраюць. Ну, я за ёй назіраў увесь час. І інадзі ён там. Я магу дакладна сказаць, таму што я бачу цень, якая рухаецца, або чую яго крокі. Ой, вось яны. Так. Там яшчэ одна дзвер. Давайте вось так аббяжым.
Піялку забей. Ён не хоче. Чудовно. Ні. Так, ну можна, конечно, полезть. Або вниз, ось тут ось. І ось тут ось. Ну, мені цікаво. Вельми цікаво. Що буде, коли ми пойдемо ось тут? Ні? Дивна перспектива. Ага, щось, графіті. Надпис на стіні. Я хлопчик геній, і я придумав, як адказати, як вирішити пазл комнати назірання. Гэта свет і вода. Ага. Тут 3 гэтых. Три ліхтара. В тим покої так само було 3. Нам для чагось тут на мапі адзначаюцца гэтыя трубы. Мабыць, яны таксама для чагось. Мы не будем стрибать у непонятную дыру. Ой, магчыма будем стрибать. Вітаю. Вы мирные? Так, стрибаем у дыру. Гэта шорткат. Шорткат на вось той другі паверх. Ага. Яшчэ адзін шорткат. На першы паверх. Так, я прапаную захавацца і потым... Не!
Мы не захаваемся. Не, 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 не. На повышение. Где? Душевая. Угу. Лестница. Документ. Месца працягвае разлагацца, знішчацца. Дзверы да большасці гэтых вязніц, ячэек не адчыняюцца. У рэзультаце дзеці ўнутры больше не могуць выходзіць. Дзеці. Ну, чым менш яны ведаюць, тым лепей. Я не магу адчыніць дзверы, но з гэтага пакою я магу назіраць, як яны ўсё больш і больш эмэсіяты. Я не ведаю, што такое эмэсіяты. З кожным днём горш і горш, мне падаецца, яно так перакладаецца. Без ежы і без усяго, і як яны нават не могуць душ прыняць, яны ператвараюцца у шэрых, ванючых. Карацей, у гэтых склізнякоў, карацей, яны, кажись, ператварылись. Па прапанове нашага інжынера мы пачалі пазбаўляцца ад нябожчыкаў, вырыўшы дыру пад вязніцай. Не пад вязніцай, а вось гэтую дыру, у якую мы стрыбалі, то бок. Яны... Гэта быў як баді-шут, як гэты... Як туннель для трупаў. Улічваючы, што кожны паверх гэтага будынка можа ратыравацца незалежна, можа паварочвацца незалежна, мы можам пазбаўляцца целаў без... Карацей, ніхто не замесіць. Калі мы кожную... Карацей, вертыкальна будзем паварачваць гэтую пакой з гэтай дырой над... Карацей, або пад тым, з чым нам трэба. По скрыптум шеф... Могу паспорыць, вы вельмі хочаце пабачыць пакой для допроса за кухняй. Я разумею ваши пачуцці, но вы заметили? Там ёсць толькі 3 пакоя з крававымі ложкамі. Адзін на першым паверху, другой на другом і апошні на трэцім. Калі ўсе 3 гэтых пакоя як гэта? Гэта не першы трымпагульня, Люся не піша, не, гэта ўжо 3. Калі вось гэтыя 3 пакоя на одну лінію выставіць, то атрымаецца бінга. Угу. Угу.
Зноў мяне самага апошняга пазвалі. Былі анонсы. Анонсы былі. Так, ну гэта першы паверх, так? Так, а што? Тут мы таксама былі. Тут мы былі. Мгм. Калі што, запісы ёсць на Твічы. Так, ну вот першы пакой з крывавым ложкам. А, не, вось. Так іх два. Адзін. А, не, тут пот. Угу. Во, вось гэты, на якой я зараз гляжу. Вось бы тут яшчэ адзначыць. Неяк. Неяк. Тыц. Так, калі гэта гадзіннік, то гэта 1 гадзіна. Напрыклад, так. Наверх. Яшчэ адзін дакумент. Каб назіраць за дзецьмі, трэба добрае асвятленне ў пакоях. Арыгінальна ліхтары на 3-м паверхе набывалі, ну, і гэта ліхтары для пошукаў у лесе. Каб абяспечыць сябе супраць блэкаўтаў, ну, то бок, калі электрычнасці не будзе, яны запітаны ад генератара. Унізе ёсць гідраэлектрычны генератар у падвале. Дадалі б сабаку, калі галоўнаму герою сумна не было, каб галоўнаму герою не сумна было. Так тут і сэнс, каб ты быў адзін, сумаваў. Каб зажэч першы і другі паверхі, выкарыстайце вось гэтыя дыркі для цел. Ага, і так як кожны паверх можа быць павернуты, вы можаце такім чынам асвяціць ячэйкі, ну, калі дыркі. Пра гэта. Саднесці. Паўтарайце гэта перыядычна, каб трымаць дзяцей у страхе і каб яны добра сябе паводзілі. Постскрыптум. Шэф, калі ты пацягнеш за рычаг у сярэдзіне гэтага пакоя, то ты можаш хутка паварачваць ячэйкі. Першы паверх нельга ніяк паварачваць, так што суаднесі другое трэцяй з першай ячэйка першага
паверха з тым ложкам, якой з кроўю. Дарэчы, калі вы выкарыстоўваеце вось гэтыя дыркі для таго, каб падглядваць у пакоі, то трэба рабіць гэта правільна. Паспрабуйце. І не забудзьце адчыніць слюзгейт, варота да стокаў на крышы. Вельмі цаню шэф. Так, гэта не тое. Это не тое. Ага, это тое. Мы ва ўсіх паглядзім. Так, тут тады трэба вось гэтую вось. Вось, не вось гэтую. Вось гэтую. Так, вось гэтую. На першую. Так, я зараз улева. Зараз паглядзім. Яна, то бок, супраць часавой, то бок, на 1. Трэба яшчэ 1, 2, 3 разы улева. Вітаю, дзед Максім. Так, тут у нас я уключыла гэтую зніжку, і вось яна спрацавала. І пан Парпан прыйшоў і выкарыстаў. Але ўжо хапае адну, видишь, колькі можна кашляць. Мне падаецца, што ўсё, я ўжо буду кашляць доўга. Так, тут усё зрабіла. Так. Яшчэ вышэй. Карацей, забайціла. Так. Нататка. Патаемны нумар, каб прайсці праз двер за кухняй у гэтым месяцы, гэта 0302. Дзякую за вашую кааперацыю. Так. Пачнем адсюль. Ага, будзем ведаць, што тут ёсць адзін пакой з гэтымі ворагамі. І нататка. О! Якое гэта? Так, трэба двойчы ўправа. Вітаю ўсе на месцы. Так. Так.
Ну что, право. Окей, не двойчы, адзінайчы. Мгм. Ну што, павяртаемся, каб знайсці гэтага. Чалавека, якога мы асвабадзілі. Making it make standing anymore. What makes standing there? I can't make me decide. Take me inside. Make me stay in there. God, please. Come on, let me out of here. Trying to die in here. Мне штось гаворыць, выпусці мяне, я не хачу паміраць тут. I'm telling you, stay down. Walk away. Не бяжы. Who is that boy? And who are you? То гэты хлопчык. І вы хто? Яго зваць Волтер. Sullivan. Волтер Саліван. I used to work at the orphanage watching the kids. Я раней працаваў у прытулку, назіраў за They дзецьмі. tried to make it seem like an Я Эндрю orphanage, Десалова. but according to that town's holy scriptures, it was actually the center of their religion. And that kid Walter, he was really into that mumbo jumbo, especially that descent of the Holy Mother business. It was scary. Oh God. Oh my God. Oh my God. Тут вельмі багата інфи зараз было. Oh my God. Карацей, ён працаваў у прытулку гэтага культа. Нет, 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 нет. Вітаю, Олсвічбро, Олісєвічбро. Так, мне трэба захавацца. Не, гэта Silent Hill 4. Так, і гэты чэл працаваў прытулку гэтага культа, і насамрэч гэта быў не прытулак, а гэта там дзяцей як бы у сваіх рэлігіёзных фанатыкаў пераваспітывалі. Уля падобна на Манхант. Ну, для мяне не, для мяне яны розныя. Ну, просто што з тых жа часоў PlayStation 2 плюс-мінус там гэта 2004 Манхант прыблізна тых жа часоў. Вось. Ладно, карацей, вось прытулак гэтага саленхілаўскага культа і там быў гэты дзіцёнак Волтер, якой сапраўды ў гэта ўсё верыў і штосьці там рабіў яшчэ. Вось. Так. Нічога новага. Яна пазбягае мухі. У Silent Hill 3 ёсць беларусізатар. Так, я ведаю. Вы можаце пабачыць праходжанне Silent Hill 3 з беларусізатарам у такога стрымера. Ну, ён стрыміў даўно, на Твічы ўжо няма запісаў, но ён зараз выкладае іх на YouTube Nine Ravens Cemetery. Вось. Вельмі раю паглядзець, калі іх хтосьці не бачыў.
На стрімерка англічанка. Та ні, білоруска. Ну і на 4 нема, на жаль, білорусізатора. Угу. О, круто. Что есть видео про то, як усталювати білорусізатор. Я просто уже проходила Silent Hill 3, ось. А 4 ні, не проходила. Тому ми зараз тут. Ось. Угу. Так, ну тут нічого не змінилось. Гарячая лінія для дапамогі таму, каго не выходзіць ёсць. Гэта якая частка? Гэта частка 4, The Room. Пакой. Гарячая лінія дапамогі вось з табой зараз у чаце. Пытай, пакуль яна тут ёсць. Вось. Так, ладно. Усё заставім як ёсць. Захаваемся. Пакуль не трэба. Вось не трэба, калі трэба будзе, то ўсё. Зачыніцца лінія. Ну што? Ну так, вады няма. Я лічу, што серыя гульні Silent Hill заслуговуе афіцыйны беларускі пераклад. Я лічу, што багата гульняў заслуговуе афіцыйны беларускі пераклад, но праблема ў тым, што ў нас няма нават кіно афіцыйнага беларускага перакладу. А ў кіно, ну прабачце, но менш працы. Ну, я маю на ўвазе нават субтытраў. Тое, што зараз робіцца, гэта робіцца неафіцыйна. Вось. На жаль. Яшчэ і агучка. Так. Так. Адрыхтавались. Так, мне трэба наверх. Глядзела фільмы па Silent Hill, толькі першы фільм я глядзела. А не, мне не сюды. Якой вось, ну, самы-самы першы. Другой не. Ну і зараз не ведаем, буду ли глядзець вось гэты, якой яшчэ зараз здымаюць або не. Так, гэта 3. Мне цікава яшчэ вышэй. Што у нас будзе? Давай, подлетай. Подлетай.
страшней, чым фільм «Яно». Ну, мяне насамрэч кіно... Ой, што ў нас тут? Мяне, шчыра, кіно, ну, не тое, што не можа напужаць, но... Так, это трэба так зрабіць, так? Ну, карацей, мне кіно... Для мяне гульні страшней, чым кіно, таму што ў гульнях ты яшчэ штосьці павінен рабіць. У кіно ты можаш проста зачыніць вочы, кіно працягнецца далей. Ну, то бок, ты проста пасіўны назіральнік. Ну, тут не. Так, ну, гэта мы па інструкцыі адчынілі. Дверь зламана. Так, ну тут нічога нельга зрабіць, так? Ну так, ён ні на што не глядзіць. Вось. Ну, першы Silent, ён, да, так, страшны, мне падаецца, таму што там усе гэтыя эфекты. Так, а, дарэчы, пойдём сюды глядзець. Таму што тут жа вораг, якога мы не забілі. Калі заплюшчыць вочы, то знікае сусвет, не трэба іх заплюшчваць. Добра, Локі, так, згодна. Можна лепей не трэба сплюшчваць, мабыць. Учора у нас была свініна у кафетэрыі. Я чуў, што за кухняй ёсць пакой смерці. І тое, што яны бяруць мяса пряма ад памерлых і гадуюць яго, і мы яго едзім. Гэта мяне пужае. Яшчэ адзін. Краю эфір, страшная гульня, спадзяюся, што зробіць беларусізатар, можа і агучцы падгоняць, а можа ў будучыні дададуць афіцыйна. Спадзяемся. Біф гэта ялавічына, дзякую. Дзякую, Люсі, я не... Это... Нядрэнна ведаю ежу. У меня праблемы. Я стаяў перад пакоем назірання і крычаў як гучна, як я мог, но ніхто не выйшаў. Так, ну не, гэта нам не патрэбна. Да пабачэння, ты на геймпадзе? Так, на геймпадзе. Бяры, бяры!
Вітанки, вітанки, як ваші справи? Чаму геймпад ёсць, а мувіпада няма? А що такое мувіпад? Так, штосьці на паперке написано. Цяпер будзе выглядаць, як быццам я сплю. А што гэта за крокі? Цікава, пабачылі ли мяне? Я на мяне, пабачыць ли я на мяне? Так, ну апошні пакой. Не-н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 е. Уи. Мне падаецца, я тут неправільна зрабіла. Так, я неправильно зрабіла. Або правильно, яно ж там адчынілась штосьці, адчыніла. Дзе? Дзённік. Так, ну гэта мы чыталі. Униз, что ли, зараз? Прости, дякую. Тут вось гэты сидзеў так, так. Нават підпісаўся, дзякуй вялікі. Вельмі прыемна. Шо ты там харкаеш? Это і не вам. Які пытанні? У Беларусі, я так скажу. Так, яшчэ ніжэй. Мабуть, тут заховаться. Бля, мне падаецца, я не зарабіла. Трэба было яшчэ на один прокрутить. Угу, не працуе. Бежим назад. А, не назад. Тут близко. Тут же шорткат. Ну і... Ну, гэта не падставы, што і іншы стрымер, як казаць, нават калі гэта я не ведаю, мяне запытае якой-нибудь селебрыці, ну ўсё роўна, неяк не хачу я сваё месцазнаходжанне. Ну, мне просто некомфортно. Камусьці комфортно, мне не. Короче.
Ой, не той бок, не той бок, не той бок. Я зараз не можу стрімити, тому що учоба в коледжі. Так, я що роблю? Ну, офігенно, нам треба, заправди, і контент-мейкери на мові. Ось. Но... Turn right. Вот так. Як казати. Так, я сподіваюся, що вода полилася. А, свет. Свет. Разбор айсберга по Half-Life. Я, карацей, гэта мой гульнявы пазор. Я не гуляла ў Half-Life. Ось. Занавес. Ну, вось так вось. Я на ўсё асвяціла. Першы разбор айсберга на мове. Найс. Люсі гуляў у першы і на палове пакінуў. Я ўсё думаю калісьці пагуляць. Но бачыце, з маей хуткасцю я вось толькі зараз да 4-го Сайлента дайшла, якой гэта... Якой калі выйшаў. Уніз. Ведаеш, колькі гадзін будзе ісці вялікае відэа. Чэрвеня. Так, ну я немного не разумею, я ўсё зрабіла або не. Або тут яшчэ ёсць таемны пазл, дзе свет трэба на пакоі якой-нибудь там асвяціць. І за амаль паўгады, так, набрало амаль 300 пераглядаў. Тут офігенна, зайздрошчу. Насамрэч, магло б, калі б беларускае гэтае. Так, мне падаецца, мне трэба сюды забіць гэтую пачару тут. Або, мабыць, і не патрэбна. Гэта пытанне. Будем рызыкаваць або не? Ладно. Пайшліце. Я готова да яе. А, іх тут две. Не, все. Забудьте. І там больше нічого нема, так що я не буду нават намагатися з імі. Штосьці рабіць.
Так, пытанне, навошта я гэта ўсё рабіла? Таму што на дадзены момант я не разумею. Таму што якасьці вада льецца. Якасьці не льецца. Мне падаецца, я зразумела. То бок так, мы зараз варочалі, каб адчыніць гэта, яму... Карацей, тут... Так, что там было написано? Ось тут. Памятайце, што вада павінна цеч у накірунку кола. Так, мне падаецца, я ведаю, што трэба рабіць. Вяртаемся. Так, ходим з самого верху. Усё цячэ. Мне падаецца, мне трэба у правый ніжні кут. Мне падаецца. Паспрабуем, калі будзе кат-сцэна, то значыць усё добра. Так, усё добра. Другой паверх трэба. Трэба. Улева на 1. Не. Ой, не наверх, вниз. А перший же не поворачивается. Так, я разумею проблему. О. Ну, зараз павінна. Так, зараз павінна. Працаваць. Бяжым глядзець. Нет.
Ну что, трималась? Здається, трималась. Тоді я заховуюсь і потім іду сюди, тому що мені здається, тут бос зараз буде. Мгм. Спочатку погляжу. Нічого нема, нічого нема. Яна ўсё яшчэ сварыцца з мухай, беднай. Дарэчы, я памятаю, што вось тут вось напісана «Не выходзь, Волтер». Гэта той маленькі хлопчык. Або не, так, не тая кнопка. Так, ну, улічваючы, што я думаю, што ў меня будзе босс, я тут... Давайте я на усілякі выпадак на другой сейф захаваюсь. Просто каб было два сейва. Дарэчы, не памятаю, як абіраць стрэльбу. Таму зараз паспрабуем. О, ось так. Ага. Ага. Мгм. Трансформатор працює. Що? Генератор працює. А що ще мені треба? Мабуть, дверь нейкая чинится. Мабуть, на самый верх, і вось гэтая адчыніцца. Ідэі ёсць у кагосьці?
Ні. Я переплутала на терміну. Так, я просто одним оком. Тут нічого не змінилось. Ні, нічого не змінилось. Угу. Угу. Ну, моя ідея зараз на самий верх сходить. Сюда. Ну, ідей нема. Ладно, зараз ёсць яшчэ адна аля ідэя. Зрабіць так. Пабегчы. Карацей, пабегчы, стрыбаць у дыру. Так, ідэя топ-топ. Так, не то. Раз, два. Пробачте. Так. Ну вось яна. Вось ён пакой з крывавым ложком. Нічога мне гэта, на жаль, не дало. Хоць свет і працуе. А графіці? Я багата ковыряюсь у носе. Цудоўна. Дзённік. Я не ведаю, навошта нам вось свет. Я не ведаю, што рабіць, не рабіць.
Навошта мы тут у гэтым свеце? Да хто там ходзіць? Там же нікого няма. Ты мать, вочы расплюшчанымі. Угу. Ну, на гэтым у мяне ўсё. Я не ведаю, што яшчэ рабіць. Можна. Кухня. Дзе тут кухня? Хто-нибудь ведае, дзе тут кухня? Я не ведаю, дзе тут кухня. У меня есть одна идея, где она может быть. Ось тут у самом низе. Або вось там вось. Ладно, пойдем. Как это? Покутывать. Коли что, я просто загружаю сейф. Я так и думала. Я так и думала. Мне падаецца, я ведаю, што мне трэба зрабіць. А я гэта не зраблю, таму што тут няма дыры. Но тут есть дыра. Так, я ведаю, що робити. Угу.
Ай, ну. Ну ладно. Паспрабуем. Хаця, мабыць, можна зрабіць. Зараз. Што была, не была. Ой, ой. Так, это не то. Наступний. Ох, будзе весела. Спрацавала? Спрацавала. Кухня. Ну, гэта сталоўка. Вось гэта кухня. Угу. Ладно, я думала, яны штосьці абараняюць, на мне нічога тут няма. Так, добре, тады... Ну, я прыкладна... А, не, гэта ўсё. Гэта канец гэтай лакацыі. Я пайду на ўсялякі выпадак. Я ўсё ж такі генератор вады. Я же гуляю в кооперативе. У меня тут проблемка маленькая. Вось. У меня, короче, только ноутбук пока. Вось. Такой нічога не цягне, акрамя гусей. Вось. А на консолях мало людей гуляе, вось. Таму...
Таму неяк так. Но мы гуляем, напрыклад, зоркай у Overwatch, таму што ёсць кросплей кансолі з ПК. А яшчэ я немного ў Marvel Rivals гуляла. Вось. Пік не потягне. Не потягне. Все, конец локації. 0,3,0. Треба як каб тут свет быў. Так вось для чаго гэта ўсё. Ён жа працуе. Генератор же працуе, не? Там больше за 10 годов, я так скажу. Железо. Так что... Трэба скарбонку для панеж, кампутер дадатковы. У меня за год стрымінга на твічы, ну так, я не вельмі вядомая стрымерка і, магчыма, калі б я стрыміла з вебкай было больш, но ўсё роўна. Вот год, і паглядзі, колькі падпісантаў, і у мяне 10, ну, там і рэклама, і падпіскі, і данаты, ўсё разам, там нават яшчэ не... Я не магу вывесці грошы, таму што ў твічы можна толькі ад $100 выводзіць. Вось. Так што я не ведаю, калі ў мяне нават будзе хоць нейкі плюс ад твіча. Так, а навошта я сюда пайшла? Мне ж трэба свет пакуль. А для гэтага мне трэба сюды. Дзякуй, Локі, вялікі. Гэта... Хоць я і не магу гэтыя чыры і не змагу у гэтым годзе дакладна нікуды вывесці, ўсё роўна вельмі прыемна. Так. А чаму яно... А, мне трэба вось тут, каб дыра была. Угу. О, окей, вымочна. Праз год назбіраецца $100. Так. І, ну, мабыць, калі Ейб нам цуд зробіць нейкі, і Steam машына будзе каштаваць $100, ну, якая ў наступным годзе выйдзе, то вось у меня будзе Steam машына. На твічы $60 трэба 40 яшчэ назбіраць. Ну вось. Мы з табой у адной сітуацыі. Ну, Локі, ты, по-моему, давно уже не стрыміў. Так што гэта... Мабыць, калі б стрыміў, то ўжо б назбіраў. Так, тут свет ёсць. А яшчэ я магу? І будзе свет. $2 за 3 месяцы. Так, разумею гэтую боль. Не могу.
насамрэч у меня можна сказаць 0 на дадзены момант. У мяне камыш. Вось. Девяносто струмоў вельмі дрэнна. Ну, я не магу такога сказаць. Ніяк. Окі, яны ў сябе добрыя. Вось. Вельмі вумныя. Вось. У адрозненні ад мяне. Так. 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 Зараз паглядзім, ёсць ли свет. Няма. Прапановую благотворительны стрым на абсталяванне, бо камон. Я лічу, што каб так рабіць, трэба, як казаць, камітмент свой да твічу. Ладно, не камітмент, да гледачэй, што ты тут надоўга. А я як бы магу прапасць на месяц і ўсё. Жах, онлайн мільён людзей донацяць толькі два дзеда. Ну так, вось такая вось рэч. Лайну. Дзед падключыўся, нічого сябе, столькі за год не было. Але ж ты паспяховый. Ён проста на стрымах падаткі збірае, таму яго ніхто не глядзіць. Так, но вось $60 гэта не хухры. Я лічу. Так. Это пасля месяца знікнення вяртанне заўсёды легендарнае. Так. Так. Пагаджаюсь. Ладно, нічога не цячэ. Вельмі захапленне ад гэтага шакаладнага батончыку $2. Просто я лічу, раз такія стрымеры, як, напрыклад, Багема Мсціслаўская, або Тодар, або яшчэ іншыя, хто супер там рэгулярна, як Нэн Рэвенс, вось яны рэгулярна стрымяць, просто як па гадзінніку, вось гэта ўсё. І калі ў іх там, ну, як казаць, не густа, што ж гаворыць пра
штосьці такое нішавае больш. А і вось яны стрымяць усялякія там гэтыя лайно. Усялякія новыя гульні, то бок выйшла штосьці новае, яны адразу набывалі гэта вось стрымілі. Вось. Мне падаецца, што яны больш заслугоўваюць вось гэтага ўсяго. Так, не та? Не та. Вось гэтая мне патрэбна. Я зараз просто буду методам тыкаць. Не лайно. Не лайно. Я гавару, што яны стрымяць новыя гульні крутыя. А я лайно. Ладно, не лайно. Silent Hill не лайно. Як казаць, старыя гульні я просто стрымлю. Вось. Рэтра стрымінг. А ёсць куды камп'ютер дома паставіць? Та хоць на голову. Я на ём спаць буду змест чаго-небудзь. Сядзець вось буду. Гэта не праблема. О! Мы гэта зрабілі. Ну, з месцам так праблем няма. Машину можна у сауну поставить. Во. О. Мы гэта зрабілі. 0, 3, 0, 2. Ура! Мы скончылі гэтую локацыю. А, лайно, тут зараз бос будзе, я не захавалась. Весело. Або не. Або боса не будзе. Будь ласка. Можна без боса. Угу. 18, 121. Ритуал працягваецца. Я не ведаю, чаму. Мабыць, падпалівае паветра. Так. Фотаздымкі Silent Hill не змянились. Ложек.
О, прыемна, што неба нямнога змянілась, то бок. Не адзін і той жа дзень у нас заўсёды, аля вечарее. Ну добра, што боса няма. Так. Зараз. О. Кроў. Усё ў крыві. Жудасны запах. Таксама як той пакой з вадой пад вязніцай цыліндрычнай. Гэта кроў адсюль была? Так, трэба будзе гэта пачысціць. Так, жанчына. Спыніцесь. Хто прапануўся? Ну, не ведаю. Так. Тут у нас штосьці ёсць. Паперка. Я знайшоў штосьці, якое вельмі эфектыўнае супраць прывідаў. Яно выратавала маё жыццё. Я затрас камень прыбіў у лесе побач з прытулкам. Гэта быў меч з такой самазробленай з трохкутнай драўлянай ручкай, на якому якойсьці заклён быў напісан. Як зброя, яна вельмі цяжолая і цяжка яе несці, но нейкім чынам падаецца, яна змяняецца пры кантакце з прывідамі, са здольнасцямі прывідаў ахвяр. Бей, калі меч заражан, калі ты не знішчыш, не паніжзіш іх моц, твае атакі будуць неэфектыўнымі. Наколькі я ведаю, такіх існуе 5 мячэй усяго з такімі здольнасцямі. Яны вельмі каштоўныя. 23 чэрвеня. Так, што тут хто тут размаўляе? Як справы з пакоем 302? Ну, з кватэрай 302. Я толькі што паспрабаваў яе адчыніць, но падаецца, як быццам штосьці заблакавала дзверы з таго боку. Ну, гэта не ўпершыню такое. Я маю на ўвазе, вы ж чулі пра таго, хто жыў тут раней? Так, не толькі ён. Тут штосьці не тое з гэтымі всеми апартаментамі, з гэтым будынкам. Не гаварыце так, вы мяне пужаеце. Ва ўсялякам выпадке. Я яму нататку зараз перадаў. Не хвалюйся. У гэтым свеце багата дзіўных рэчэй адбываецца. Напрыклад, пупавіна, якую я трымаю ў сваім пакоі, у скрынцы, яна ўжо так жудасна пахне. Што, пупавіна?
again I said any. Забудь, что я штосьці сказаў. Яны все тут немного таго у Салент-Хіле. Ну ўсё ж такі гэтыя гукі. Да, весело. О, і вось ён нам яшчэ штосьці прыдаў. Чырвоная паперка яшчэ. Яна ўся ў краві, нельга прачытаць нічога. Цікава. У фрыджы штосьці ёсць? Не, няма. Нічога не... Зноў не будзем есці. Нічога. And now the news. Навіны. Yesterday, Учора Wally the walrus, a longtime resident of the Springfield Zoo, gave Морж birth to a у healthy baby зоопарке walrus pup Спрингфілда named нарадзіў Buttercup. Mother and child are doing нарадзіла just fine. маржаня. Маці і дзіця ў добрым стане. Так, я яшчэ хачу сюды схадзіць. Інструменты. Нічога. Сушилка пральная. Нічога на дадзены момант цікавага няма. Дакладна? Алея. Ладно. Ну что, загнаемся и пойдем далей. Наш цікавий світ пригод. Ну, до речі, ми як Аліса у Вандерленді, тільки ми у дыру не тую лезем. Ну, недобрую. Я так скажу. Что? Воды ва ўнітазе таксама няма. Ну что, з Богом. Яна яшчэ больш, і гукі грамчэй з яе ідуць. Ну, пайшліце. Вау! Дякую, великий. Дякую за фоллоу. Buy one. Дозеп.
Доєп. Nausraidzi Rudzi underscore Belarus Вітаю всіх. Z22 Gladachimi. Scared face Вітаю, emoji. Рведак. О, By 1DO3 Epidzi Kuizofala U. вітаю. Машнінський, дякую за фоллоу. Mashininski Dzi Дякую, Kuizofala Руді U. Великий. Лайк і... А, до речі, а тримається зараз у мене зробити? Пробачте, що я тут клацаю. Ну, треба ж зробити. Так. Не так. Ось так треба зробити. Ось так. І ось так. Тиц. Ось, калі хтосьці, хто мяне глядзеў да рэйда, не падпісан на Руді, подписывайтесь, калі ласка, фалоуце. Ну і подписывайтесь таксама. Дякую, Локі Великий. Вітаю. Ой, Цёртхе, да рэчы, Цёртхе, тебе падаравалі падпіску. Пан прапан у пачатку гэтага стрыма, калі што. Так што можаш карыстацца гэтымі смайлікамі. Эмоутами канала. Ну что, новая локация. А, чорт, ты, магчыма, ўжо сышла? Ну ладно. Поспехаў у магільчыка. І дзякую зноў. Усе на месцы забіты. Мне трэба на звычайныя біты штосьці прыдумаць, таму што я вось на астатнія. Камера. Ну я хочу бачыць, што я там... Ну, паш, калі ласка. О! Што тут машына робіць? Так, хтосьці там змагаецца з ворагамі. Зачынена. Новый ворог, якого я не бачила ранее. Не падыходь. Мавпа якаясьці. Дякую, Люсі. Пинай еще раз. Пинай. Человек. Ну, хозяин. Не упевнений в том, что человек. Я бачу гэта... О, гэта на тым баку ад майго дома. Мы бачылі вось гэты сайн, знак у акенца. А дзе? Ouch! Damn it. Where the hell am I? You're a real person. О, где я? О, ты сапраўдны чалавек? Гэта дэтэктыў Silent Hill 3? Hey, you're the guy that lives across from Douglas? me. Yeah. Ты той чалавек, хто жыве I'm Richard Braintree from насупраць 207. мяне. Я Ричард Брейнтрі з 207 кватэры. Не, гэта не ён. Гэта не дэтэктыў з трэцяй часткі. Што здарылася з намі? Гэтая дыра, гэты свет жудасны. Ну калі ты тут таксама, то магчыма тут штосьці не тое з усім будынкам. Гэта бы аб'ясніла тое, што здарылася з тым іншым хлопцам.
Яким guy хлопцем? who lived in 302 before you. З хлопцем, який жив у 302 квартирі до тебе. Журналіст. Ён знік у один день, но звар'яцеў перад гэтым. Зачыніўся ў кватэры і не выхадзіў. Ва ўсялякім выпадку. Трэба адсюль бяжаць, і ты таксама павінен, калі ты бачыш, што тут адбываецца. Тут зараз рассінхронілась кат-сцэна, я не ведаю, што здарылась. Цішка дзікуізо Абережна не падыходь да дзіця, калі ты яго пабачыш. Ну так. Эй, не. Отойди. Дякую. Так. Саунд-дизайн. Мы гэта говорили про саунд-дизайн. Так. Людям тут не месца, звукі, безумоўна, немаверна. На цій локації чув, що це одна з найбільш душних локацій у гульні. Зараз побачимо. Дякую за попередження. Вітаю Чишка, Тішка. Дякую за фоллоу. Зачинено. Ось павутинка. Так, камера. Працуй, калі ласка, со мной. Торт на день народзінаў і шампанское. Нема тут цікавых кніг. Ну, згодна, навошта нам гэтай кнігі? Так. Дзіўны меч. Так, я прапаную ўзяць меч і зваліць адсюль. Гукі паласкання горна. Гэта я зараз, дарэчы. З сваёй яшчэ недалечанай хваробай. Так, бяром меч і валім, таму што гэты прывід ажыве. Ключ прывіда. А, не. Все, только один. Больше нельга. Не. У меня нема больше. Я забыла покласть гэтую рэч. У меня нема больше места. Так, а могу я? Не могу. Мне трэба гэты меч. Так. Все. Сворд. Меч пакорнасці. Вельмі рэдкі меч, калі вы карыстуецесь ім супраць прывідаў, якіх вы паклалі на землю, і он іх спыняе. Но калі вы яго дастанеце, прывід павярнецца да жыцця. Окей. Потому что ранее мы просто бегали от прывіда. Или что, я специально зараз медленно хожу, потому что я не хочу... Вось. Наткнуться на кого-нибудь. Ён лезе праз дверь. Не могу больше места.
Сейф, сейф, сейф. Сейф. Ладно, все, идем домой. Складываем зараз все, что мы знайшли. Повертаемся за кулями. О, хтосьці стукає. Іду. Лепей паглядзіце, што адбываецца за вашым суседам хутка. Гэта там назаўсёды? Не, знікла. А тут нічога няма? Зноў тэлек глядзіць. Штосьці цікавае. Крок. Так. Вось гэта пакладзём. Картка з вязніцы, з свету вязніцы вады. На ёй адлюстравана вока і напісана watchfulness. Назіральніцтва, назіранне. Так, мне падаецца, вось так можна зрабіць. Я не ведаю, нам, магчыма, клюшка больш не будзе патрэбна. Зараз, як мінімум. 2 хілкі хай будзе, таму што мы пачулі, што гэта душная лакацыя. Так, парадую, нічога. Нічога. Гадзіннік спыніўся. Тут усё таксама, нічога з гэтым не зрабіць нельга. Так. Зламаныя клюшкі. О, яшчэ адна. Добра, што тут паклалі. Яшчэ розны спартыўны інвентар. О. Алюмініевая біта. Досить моцная і простая у выкарыстанні. Паспрабуем. Зараз як быццам рухне. Так. Бярем кулі і валім адсюль. Вось у нас ужо амаль няма слотоў. Куды? Права, лева, права, лева. Да сюды.
Зачинена. Ну і добра. Што зачинена? А хотя... Ладно, не будем глядзець мапу. Нам мапа не патрэбна. Калі мы чуем такія гукайкі, мы мапу не глядзім. А, все, тут я добра адразу пайшла. Угу. Окей. Угу. Угу. Розуміла. Крама жывёл. Так, сабакі мы ўжо даведалі, што яны насамрэч мірныя, яны нас не будуць. Калі мы не дакранёмся да іх, то они нічога не ключы туды. То яны нам нічога не зробяць. Так што проста трэба не дакрануцца да сабакі. І не бегчы. Не пробач, собака, пробач, собака, пробач. Так, ладно, все, бежим сюда. Радіоная локація. Перевернутый годинник не стоит на месте. И нельга адчыніць. Так, ну я ведаю, што рабіць. Мы сюда тады занадта рано пайшлі. У гэтае месца. Зараз зноў бегчы праз прывіда, ну ладно ўжо. Ну ён занадта яшчэ хуткі нейкі. Ладно. А, не, нормально. Так, собака про меня забылася. Это добро. Я хвалюсь, не хочу пачынаць іх атакаваць, таму што хвалююсь, што сабакі таксама Хотя ладно, ідзі сюды. Так, пачакайце секундачку. Вось так трэба зрабіць. Так, яшчэ ляціць. Ау, ты летишь? Моль. Собака, я тебе не хочу ничего робить. Ой, я нап'е. Съех. Смачно есть. Так, мабуть, пайсці захавацца. А, і що з намі здарыцца? Прафесіяналы гэтай гульні. Так, толькі зараз вось так зробім. Угу. Так было захавацца, дайце прайсці, дзякую. Нават не ударылі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Відчинена, зламана. Тут що? Угу. Ну, гэта перший. Ага. Я бачу унізе сейф. М. Are you the kid he was talking about? Ти той хлопець, You live in про that якого він apartment говорив? too, huh? Ти так само живеш у тим будинку, так? You look a Поговори. lot like a little punk that I once caught sneaking around there. Do you know something Ти about what's виглядаєш going як один on? малець, якого Hey, я you! поймала Stop! там однойче. Ти ведаєш штосьці, що тут адбываецца? Ти ведаєш штосьці про те, що тут адбываецца? Хей, спинісь. Вниз. Так, камера, камера. Так, тут можно наверх. Понятно. Дитина їх ось така. А, там є ще одна лестниця. Ну, давайте тут спочатку поглядім. Ось тут. Куди ми виліземо. Угу. Нікуди. Ой. Відчинено з іншого боку. Зигзаг, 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 зигзаг. Зачинено, зачинено. Собаки. Ви ж мені... Ви не бачили, як я бігу? Ні, не бачили, дякую. Дякую вам, великі, що ви не побачили. Ні, ти побачив, ти побачив. Ти побачив. Я тут дверь пропустила. Это не дверь. Hello. Hello. Я бачу, що гэта душная локація. Дай пройти.
Нічого. Май гад. Бачу собак. Можна сейф, коли ласка? А, ні, просто пиявки. Нормально. Смітті нічого корисного. Вам як на моєму каналі. О. Так, тільки нема більше місця. А, ну сейф, як я і запитала. Стол для більярда. Подається, хтось якраз гуляв. Ой, пробачте. Нотатка. Бос гаварыў, што ў гэты што зараз нумар гэта апошнія 4 лічбы тэлефоннага нумара крамы. Но нумар крамы напісан прямо там на знаке над крышай, і я памятаю яго. Гэта можна паглядзець зараз. Мы яго набіралі. Хтосьці можа пабачыць яго з South Ashfield вуліцы. Сапраўды ли гэта добра вось так? У адчыненую. Так, і мы нават званілі па гэтаму тэлефону. Зараз я пайду. Захаваюсь, склам штосьці, складзем у скрыню рэчы і паглядзім гэтыя апошнія 4 лічбы. Так, пробачте. Так. Вось номер 555-3750. 3750. І мы можем, дарэчы, патэлефанаваць, і мы ўжо тэлефанавалі, і там просто былі нейкія дрэнныя гукі. Алло, так. Ну, нічога не змянілася. Так, тут нічого. Ой, гэта гэты кіраўнік будынкам, у якога там таксама штосьці адбываецца дрэннае з ім. Раз ён якусь пупавіну у сябе трымае. Так.
Мабыць, адну выкарыстаць хілку. Так, ну гэта мне таксама не патрэбна. Давайте вось так зробім. На будучыню. Ой, штосьці новае ў яе адбываецца. Як быццам ей дрэнна ад тэлебачання. Так. Гадзіннік там быў. Но я нічога не магу зрабіць. Та-та-там. Так, ну что, идем далее. В нашу дыру. Литеральную. Ой, не прочитала. Ну ладно. Так, 3, 7, 5, 0. Угу. Ой, ну привіт. Який хуткий. Які яны обидва хуткі. О, все, далее яны не могут лететь. Все. Яны або баханули, что яны так пад лесвіцай, або яшчэ штосьці. Не-не-не-не-не-не. Буде смешно, коли яна без конца? Не. Ёсць у яе. Што гэта? Дверь 207 з... Дверь кватэры 207 з майго будынку. О. Хаос. Плітка хаоса. Девятнадцать 121. Ребенок? Дитя? Это не дитя. Это 11121 человек. Або мужчина.
О, так і нас хиляє тут. Добре. Ось чому мені не потрібні хілки, тому що я сюди повертаюсь і мені завсюди вихилює. Looks like another one, Captain. Подається ще один капітан. One, У one to його one є on his head. один, It's два, just like один. that case from на 10 years голові. ago. Так само, як і 10 Yeah, років тому. that у Walter тому Sullivan випадку. case. Так, у But кейсі Sullivan's от dead. Волтера Саллівана. They even Ну, got він the же body. помер. І Must be навіть some тіло його crazy у нас copycat. є. Максима Yeah, хтось, хто його But even копірує, so, копірує. Так, ну навіть улічуючи гета, Are you yearning for that special place to spend quality time with your loved one? ви Do you need хочете to relax and get away провести from it якісний all? час з Come to коханими, Silent з Hill коханим? for the ultimate peaceful getaway. Прийдіть до Сайленд-Хілла для ультимативного супокойливого відпочинку. Ну так, виїжджаємо. Нічого не змінилось? Нічого не змінилось. Так, ну я віншую, ми пройшли самую душную локацію гэтай гульні. Так, знову гэтый... Гэта, мабыць, уборшчык, не? І яшчэ адзін адбітак рукі там дадаўся. Так, не забываем складывать. Дарэчы, я забыла прачытаць пра топор, секіру. Одноручная секира, немного короткая, но моцная, и ее легко користаться. Добро. Плитка хаоса. Угу. З сусвета будинку. На нем есть абстрактный малюнок и надпись «Хаос». Можешь закрывать фортку. Можно закрывать фортку? Можно, дозволяю. Так, это сюды. Бита, мабуть, так само не спотребится, раз у нас есть секира и меч. Так что ось. 2 хилки. 2 куль набора. Тут яшчэ у нас яшчэ 2 хилки. И яшчэ 40 куль. Так что мы у шоколаде насамрэч. Вот фортка. Яна, на жаль, заўсёды зачынена. О, вось той чалавек у 207, якой паказвае на 303 пакой. Гэты той дзяўчыны, так? Ну так, вон ён. Я стучу па... О, дарэчы, нават яно дёргаецца. Шкло. Што, аля мы намагаемся адчыніць. Но не атрымліваецца. А тут тады ў яе што адбываецца? Яна ў іншай вопраткі? Першыню? Штосьці ходзіць? Ну, ладно. А не, вось штосьці робіць. А, тут канапа, магчыма. Яна сядзіць на канапе і глядзіць у шафу. Магчыма, не ведаю. О, пайшла. Ну, просто ён же паказваў сюды. Штосьці тут да адбываецца. Ну, акрамя караля Silent Hill 3.
Так, тут нічого не змінилось. Угу. Так, ну што, заховаемся і на гэтым сёння ўсё. Мы, мне падаецца, багата прайшлі ту вязніцу, якая насамрэч для мяне была душнее, таму што там была гэтая галаваломка, вось. А тут ну просто пабегаць ад ворагаў, ну такое. Досвед ёсць. Так што не вельмі праблемна было, насамрэч. Вось. Ну пытанне з гадзіннікам. Мы там не вырашылі у гэтай лакацыі, навошта ён там быў перагорнуты. Пытанне, на якое, на жаль, у нас не будзе адказаў, мабыць, толькі пры другом праходжанні, якога, магчыма, я не буду рабіць. Вось. Ну што, на гэтым усё? Так, зараз ідём у рэйд. Дзякую всем за прагляд. Так, музыку зараз якую-небудзь найду. Больш Silent Hill-аўскую. Ну, падобную. Не падобную, но у стылі. Ну, вы зразумелі. Зараз, секунду. Ну, напрыклад... Женёве.